Праграма «Жывая спадчына» – гэта праект пра тыя праявы народнай творчасці або светапогляды чалавека, якія набылі статус гісторыка-культурнай каштоўнасці Беларусі. Так, 20 лютага 2020 года у спіс нематэрыяльнай спадчыны трапілі мастацкія практыкі саломапляцення Мінскай вобласці. Трэба сказаць, што не ў кожнай вёсцы і нават не ў кожным горадзе Міншчыны салома зрабілася саломкай і набыла такі ганаровы статус. Толькі ў Стаўбцах, Клецку, Салігорску, Маладзечна, а таксама ў аграгарадках Крывое сяло, Морач, Доўгае, Замасточча, Вайнілава, вёсках Дзешчанка і Станькава. Тут каля 20 майстроў займаюцца саломапляценнем на самым высокім узроўні. Хтосьці з іх далучыўся да майстэрства, пераняўшы веды ад бабулі, хтосьці ад выкладчыкаў у вучэбных установах, а хтосьці проста навучыўся плесці саламяныя стужкі па кнігах. У кожнага быў свой асабісты шлях да саломы. Калі людзі пачалі выкарыстоўваць салому як матэрыял для пляцення вырабаў, ды і не так даўно, усяго 3-4 тысячы гадоў таму. Вось як пачалі пшаніцу і жыта вырошчваць, так і салома з'явілася. Спачатку салома ішла на корм хатнім жывёлам, а потым чалавек зразумеў, што з яе можна і хату накрыць, і ложак засцяліць, і адзенне зрабіць, і розны посуд для зерня і мукі сплесці. Аднак салома выкарыстоўвалася не толькі для гаспадарчых мэтаў. Напрыклад, у 19 стагоддзі ўсходнія славяне звязвалі з апошнім снапом урадлівасць і захоўвалі яго дома на покуці да вясны. Акрамя таго, дажыначны сноп афармлялі на кшталт чалавечай фігуры, аздаблялі стужкамі і кветкамі і называлі дзедам. У некаторых палескіх вёсках салома з гэтага дзеда ішла на аздабленне царскай брамы ў праваслаўных храмах. Царскія вароты, а таксама плеценыя іканастасныя ўстаўкі сёння можна сустрэць у музейнай царкве ў гонар святога прарока Іана Хрысціцеля, што ў Дудутках. Праца гэта належыць майстру па саломапляценню Веры Салдатавай. Но после прихода церкви церковь использует этот культурный субстрат, и теперь именно из этого последнего снопа начали делать те самые соломенные иконостасы, украшенные соломой. Вот. И все самые эти элементы, которые мы видим у нас в украшении, они имеют некую такую подоплеку, она больше связана именно с земледелием. Мы видим здесь круглые элементы, это солярные символы. Можно было бы сказать, что да, земледельцы очень сильно зависели от Солнца, от его циклов. Здесь же церковь говорит о Солнце правде, о Христе. Здесь мы можем увидеть некие квадратные такие элементы. Это символ поля, вот, нашей жизни. Вставочка посередине из красной ткани – это не просто имитация рубина, а, соответственно, солома – это золото. Нет, это символ крови, символ жертвы, символ зерна, той жизненной энергии, которая наделяется, без чего ничего не дышит, наделяется это самое поле. Здесь же речь идет уже о крови Христовой, которой дышит сама церковь. Вітая гранёная пляцёнка, крыжовае пляценне з разгладжаных саломінак і палоскі ці выпуклы квадрат. Менавіта ў аб'ёмных тэхніках 200 гадоў таму былі зроблены царскія брамы, бакавыя ківоты, іканастасы, рамы для абразоў і нават вянчальныя кароны. Усё гэтае багацце было знойдзена этнографамі і гісторыкамі ў маленькіх вясковых цэрквах на Палесі яшчэ ў 70-е гады мінулага стагоддзя. За карпатлівую рэстаўрацыю гэтай саламянай спадчыны узялася ў той час майстар Ларыса Мікалаіўна Лось і аднавіла ўсе царскія брамы.
сегодня мы с вами сделаем ангелочка. Для этого нам понадобится 15 длинных соломинок, 7 коротких и 12 длинных. Соломинки замачиваем горячей водой. В горячей воде замачиваем буквально 1-2 минутки. Достаем соломинку из воды и приступаем к выполнению ангелочка. У Салігорску жыве, працуе і удасканальвае практыкі саломапляцення вучаніца Ларысы Мікалаеўны Лось. Завуць яе Раіса Раманеня. У 1982 годзе яна заснавала і да гэтай пары працягвае кіраваць студыяй дэкаратыўна-прыкладной творчасці «Беларускі сувенір». Раіса Александраўна – народны майстар Беларусі, удзельнік самых розных нацыянальных і міжнародных конкурсаў і фестываляў. А яе працы знаходзяцца ў музеях гісторыі саломапляцення ў Венгрыі і Амерыцы. Чаму салома развіваецца? Таму што ў свой час на мастацкім савеце ці недзе яшчэ вышэй там вырашылі, што сувенір з саломы будзе нацыянальным беларускім сувенірам. І Вера Іллічна Гаврылюк, якая працавала на мастацкай фабрыцы, займалася там нешта ткацтвам, яшчэ нешчым, успомніла, як яе мама рабіла з саломы нейкія рэчы, і яна пачала адраджаць гэта рамяство. Гэта было ў Брэсце. І вось з'явіліся фабрыкі, на якіх пачалі вырабляць сувеніры. Тая ж Кацярына Артёменка, потым далучыліся нашы мастакі, тая ж Лідія Рыгоровна Главацкая, Агафоненка Таіся Паўловна, Ларыса Мікалаеўна Лось. Гэта тыя майстры, якія пачалі адраджэнне гэтага рамясла. Яны зрабілі вельмі шмат для гэтага. І ад іх ужо ўсё астатнія пачалі. Мы пачалі далучацца да іх. Я сама атрымала першы майстар-клас ад Ларысы Мікалаеўны Лось. Да гэтага часу памятаю яе шчырасць, з якой яна гэта ўсё рабіла, і гэта настолькі у нас такое натхненне было ад гэтага, вельмі хацелася гэта рабіць. Для пляцення майстры выкарыстоўваюць пераважна жытнюю салому, бо сярод злакавых раслін сцябло жыта мае найбольшую даўжыню і адрозніваецца трываласцю. Пшанічная саломка таксама прыдатная, але яна карацейшая, грубейшая і таўсцейшая за жытнюю. Салому прасушваюць, чысцяць і вымочваюць у гарачай вадзе. Пасля гэтага яна становіцца гнуткай і эластычнай. Саломай найвышэйшага гатунку лічыцца першае калена. Яно знаходзіцца каля каласкоў. Другое і трэцяе калены таўсцейшыя і ідуць на аплікацыі і упрыгожванні. Звычайна майстры выкарыстоўваюць саломку з тонкімі сценкамі. З яе атрымліваецца якасная саламяная стужка. Аднойчы мне так пашчасціла знайсці насенне цікавага жыта, оно нейкае эксперыментальнае было. Я просто нарэзала каласкоў і развяла ў сябе. Развяла яно такое высачэннае, то есть калі выцягваеш руку, то вот вышэй твоей галавы такой дужыні яно. Яно вельмі такое падатлівае, мяккае. Ой, калгасныя зараз новыя сарты, яны такія нізкарослыя, жорсткія, тое ж трацікалі. Я з ім не працую, наогул не бяру. Я яшчэ працую з яшменнай саломай, і таксама вырошчваю невялічкі кавалачак, яна такая маленькая, каротенькая, але з яе вельмі добра пацаркі рабіць, і там нейкія маленькія дэталі. Пляценне саломкі заснавана на двух асноўных тэхналагічных прыёмах. Гэта перапляценне і звязванне. Усё. Гэта канстанта. А вось рытм і чаргаванне перапляценняў абумоўлены малюнкам і фактурай пляцёнак. Колькасць камбінацый перапляценняў павялічваецца з павелічэннем лічбы саломін. Здаецца, мы ўжо тут так накруцілі і наплялі з словамі, што зразумець гэтую тэхніку цяжка. Паспрабуем растлумачыць яшчэ прасцей. Прынцып у тым, што перапляценне саломін адбываецца з рознымі перагібамі. То перагібаецца рабочы бок саломы, то зваротны, то бок, які накіроўвае. Беларускія майстры яшчэ ў 70-х і 80-х гадах прыдумалі розныя варыянты пляцёнак, але ўсе яны выйшлі з адной зубаткі.
Жанчынам удалося ўзмацніць дэкаратыўныя якасці зубаткі, дапаўняе схемы пляценняў новымі перагібамі рабочых саломін. Раіса Александровна Раманеня валодае ўсімі тэхнікамі саломапляцення і нават прыдумвае свае. Мы все карыстаемся аднолькавымі тэхналогіямі, тэхнікамі пляцення. Але у мяне ёсць свой стыль. Мае работы пазнаюцца, і гэта на самай справе так. Ніхто амаль уже не блытае мае работы з іншымі. Вось. Ну, там нешта я внесла сваё. Я, напрыклад, пачала ўжываць зялёны колер саломы, натуральны. Той, які я просто раней пачала жаць жыта, і гэты зялёны колер ужываем у працах. Ён вельмі шыкоўна глядзіцца ў галоўных уборах, у кампазіцыях у розных, там у тых жа калядных вянках. І гэта цудоўна. От здавалася, ну што это сцяблінка саломы? Ну што з яе можна з гэтай трубачкі зрабіць? А яна такая, столькі ўсяго ў ёй, што я ўжо шмат гадоў працуючы, іншы раз думаю, што можна зрабіць з гэтай саломы яшчэ? Што вы думаеце? Нешта ж прыдумваецца. Сёння этнографы вылучаюць нават салігорскую школу саломапляцення, і заснавальнікам яе лічыцца якраз Раіса Раманеня. Увогуле, яна першая, хто ў Салігорску пачаў займацца саломапляценнем. Як прызнаецца сама майстрыха, саламяныя працы салігорскай школы вылучаюцца найперш рамантычнасцю. Раісу Александровну ведаюць і ў Амерыцы, і ў Францыі, і ў Турцыі. Запрашаюць у амбасады, на майстар-класы і выставы. Але яе дарогі ўсё роўна ідуць у родную вёску Язль Старадарожскага раёна. Там застаўся бацькоўскі дом, там кожнае лета расце яе жыта. Моя бабуля была вельмі вядомай ткачыхай у свой час. Яна рабіла нейкія незвычайныя рэчы, якія ў вёсцы ніхто не мог рабіць. Вообще бацькава радня, яны нейкія такія, у іх быў асаблівы вытанчаны густ. Это там такая парода, ну, бацька майго і маю бабулі менавіта. Мар'я Піліпчыкава яе называлі, бабуля, і, дарэчы, кажу, што да яе падобна. Але ў маей мама таксама рабіла. Мая мама павуко рабіла кожны раз да Новага года. Мы прачыналіся 1 студзеня і бачылі, што у нас новы павучок вісіць. Калі яна гэта рабіла, ніхто не ведаў. Это было такое вот, такі вот, як бы, падарунак нам да Новага года. Салома мяне трымае, я за яе трымаюся, і яна мяне трымае. Яна мяне ў людзі вывела, зрабіла мне тым, хто я ёсць. У 60-х гадах 20-го стагоддзя пачынаецца адраджэнне саломапляцення ў Беларусі. Заслуга ў гэтым па праву належыць народнай майстрысе Веры Ільінічне Гаўрылюк. Нарадзілася яна ў вёсцы Старасельцы Беластоцкай вобласці ў пачатку 20-го стагоддзя. У 1965 годзе яна прапанавала арганізаваць участак па вырабе саламяных рэчаў на брэсцкай фабрыцы сувеніраў. Майстрыха паклала ў аснову сваёй творчасці традыцыйныя народныя вырабы і дадала новыя элементы, напрыклад, плоскую і круглую пляцёнку. Тэндэнцыю больш глыбокага і усебаковага выкарыстання пластычных магчымасцей матэрыялу падтрымалі іншыя майстры. Творы сталі больш дэкаратыўнымі і павялічыліся ў памерах. У пачатку 70-х гадоў саломапляценнем сталі займацца і на іншых фабрыках мастацкіх вырабаў. Саламяная пластыка з гэтага часу становіцца найбольш яркай мастацкай з'явай на выстаўках народнага мастацтва, а тэрмін «беларуская саломка» становіцца энцыклапедычным. Больш таго, на базе розных навучальных устаноў пачалі адкрывацца аддзяленні, студыі, гурткі і групы па саломапляценню. Так здарылася і з музычным каледжам імя Агінскага, што ў Маладзечна. Сёння многа яго выпускніц – майстры і метадысты Маладзечнінскага раённага цэнтра рамёстваў. Адна з іх – Ірына Радкоўская. В музыкальном училище имени Агинского первый год открылось отделение именно декоративно-прикладное, не музыкальное, а декоративно-прикладное. И вот я туда как бы записалась, поступила. Через 3 года окончила его с красным дипломом.
И по распределению пришла сюда, в центр ремесел. Ірына нам паказвае, як пляцецца тая самая зубатка, першаасноўны від пляцення. З зубаткі раней нашыя бабулі і дзядулі плялі капялюш. Каб ён атрымаўся, трэба сплесці 14 метраў стужкі. Я делала с расщепленной соломки, а ее можно еще делать, эту зубатку, с цельной соломки. Берутся 4 соломинки, либо 4 расщепленные соломинки и выплетаются. И когда она мокрая, она гнуткая, и как бы можно делать форму, и получается то, что получается. Сёння вылучаюцца наступныя віды мастацкай апрацоўкі саломкі: спіральнае пляценне, пляценне прамых і аб'ёмных пляцёнак, саламяная пластыка, канструяванне з саломін. Сучасныя майстры могуць сплесці з саломы ўсё, што заўгодна. Каробкі, капелюшы, птушкі, лялькі, кветкі, вянкі, нават абраз. Салома як матэрыял не абмежавана ў магчымасцях. Первую, кого из святых я сделала, это Святую Марию. Вот. Ну и потом было несколько других. Было Святое Семейство и изображение Иисуса Христа. Иконы, изображения святых и вообще любое изображение, оно предполагает какой-то объем. Объем в соломке сделать может быть немного сложнее, потому что нужно действительно подобрать цвета, подобрать как-то грани, чтобы они соединялись. Вот, поэтому, естественно, по цвету я смотрела соломку, но чтобы это было естественно, чтобы солома не была какая-то сильно выбеленная, сильно какая-то окрашена в какие-то такие темные совершенно цвета. Ну, как-то старалась, чтобы это было более естественно. Алла Башко працуе з саломай як мастак з фарбамі. У яе на палітры 50 адценняў залатога. Кажа, што ў прыродзе няма саломы аднолькавага колеру. Колер сцябла залежыць і ад надвор'я, і ад сорту жыта, і ад глебы, і ад шмат якіх яшчэ акалічнасцей. Едем где-то вот по дороге, видим, вот здесь у нас какая-то очень желтая солома, это классно, она высокая, желтая, она как раз подойдет. Где-то там уже черная, ну хорошо. И главное не упустить момент, время, когда ее нужно срезать, потому что если какие-то там природные, а если дождь очень зачастил, то есть и солома потом она вот черная, она потом не годится ни к чему. Сярод вырабаў з саломы стаяць, а дакладней вісяць павукі, які 100 гадоў таму, так і зараз іх не плятуць, а збіраюць з саломінак, прычым цотнай колькасці. Старыя узоры павукоў не захаваліся, амаль адсутнічаюць згадкі пра іх у этнаграфічнай літаратуры, аднак некаторыя звесткі пацвярджаюць іх паўсюднае бытаванне. Соломенный паук, он хорош тем, что он легкий, и когда он вращается под потолком, он создает много разных графических рисунков, и он как бы нас гипнотизирует. И вообще соломенный паук – это символическое украшение. Он считался оберегом в семье, приносит добробыт в семью. Считалось, почему у нас в Беларуси называется паук? Считалось, что он висит как паутина, и если какие-то заходили люди с плохими мыслями, то эти мысли, желания, весь негатив, оно как бы запутывалось. Для изготовления одного всего лишь вот этого элемента, ромба, из которого строится потом весь паук, надо 12 соломин. По-моему, или 12, или 16. Вот. Ну и, соответственно, чем больше вот этих элементов, тем он крупнее. Там вот рассчитывается. То есть для его изготовления нужно нарезать одинаковых модулей много. А традиционный, вот самый традиционный, это ромбический паук, пирамидальный, пятиручный паук-звезда. Ну и отталкиваясь от этих вот традиционных наших пауков, уже мы делаем более такие современные, в современный интерьер, используя крашеную соломку, используя какой-то нити, декоративные ленты, нитки. Традиционный паук складывался, собирали вот эти ромбики и потом связывались. И он такой громоздкий. И вот, а если, как я делаю с одной нити, и тут ты уже в уме прокладываешь эту вот дорожку, чтобы без узлов, без вот одной нитью паук. Тацяна Пархамчук прызнаецца, у школе добра ведала геаметрыю, нават хацела звязаць жыццё з матэматыкай і лічбамі, і можна сказаць, што звязала ў прамым сэнсе.
Зараз Тацяне трэба ўвесь час лічыць і пералічваць сотні каленцаў, каб сабраць сотні ромбаў і ромбікаў ці сотні пірамід і пірамідак. Майстар нарыхтоўвае салому на дачы або на сядзібе бабулі. Кажа, што сучаснае жыта не падыходзіць. Для сваіх паўбукоў і павучкоў ёй патрэбныя і тонкія, і тоўстыя каленцы саломы. Цікава, як майстэрства можа пераходзіць у часе і прасторы ад людзей да людзей. Яшчэ паўстагоддзя таму вырабы з саломкі займалі паліцы толькі вясковых хат, а сёння саломка прыйшла ў горад. Раней плялі і прагібалі зубаткі толькі бабулі і дзядулі, а зараз прафесійныя мастакі. Такім чынам, майстэрства саломапляцення ніколі не перарывалася ў часе, што надае элементу нематэрыяльнай культуры яшчэ большую каштоўнасць. Не всегда хватает льноволокна, поэтому приходится что-то выдумывать новое. И поэтому используется народный материал. Допустим, декоративная ткань, мешковина обыкновенная, что мешки шьют для картошки, и солома. И они в сочетании с ниточками, там, мулинетом, веревочки, разные плетеночки, получается вот образ создать, вот куклу можно, передать ей национальный какой-то колорит. Создаю то, что от души идет. Я уже и бросала, думала, ну не мое как-то уже это вот, а меня все равно назад вот возвращала как бы волной. И приходилось вот как-то в это, ну я окунулась, в общем, я поняла, что это мое. Дарэчы, Алена Тарлецкая 30 гадоў працавала на фабрыцы мастацкіх вырабаў у Маладзечна. 30 гадоў яна кожны дзень стварала лялькі. Ды і зараз не пакідае гэтую справу, толькі увасабляе свае ідэі ў цэнтры рамёстваў. С меня всегда смеялись, что у тебя куклы всегда такие все удивленные, расширенными глазами, улыбаются, удивленные, чему-то вот радуются жизни. Вот, ну, вот так вот говорили всегда про мои работы. У мастацкім саломапляценні выкарыстоўваецца шырокі дыяпазон тэхналагічных прыёмаў. Прымяненне вітых і плоскіх пляцёнак, рамбічных уставак, жгуцікаў, касых зрэзаў, розныя перапляценні плоскіх саломінак, фарміраванне аб'ёмных фігуратыўных вырабаў на спецыяльным каркасе, спіральнае пляценне саламяных жгутоў, сцягнутых лазовай аплёткай ці шпагатам і шмат іншых прыёмаў апрацоўкі саломы, якія даюць магчымасць дабівацца багацця формаў і надзвычайнай дэкаратыўнасці твораў. Кацярына Чарнышова вось ужо 20 гадоў сябруе з саломай. Сцвярджае, што гэта не проста матэрыял, а тонкая сувязь паміж зямлёю і небом. Я люблю объем, то есть любая объемная работа, мне это интересно. Как ее сделать, какой прием применить, какую там технически придумать плетеночку, либо что-то, это второй вопрос. Сама идея, ну вот это является ценностью. И передать какой-то образ через материал, через солому. Вот для меня это интересно. Года 1,5-2 я являюсь руководителем кружка. И я заметила такую вещь, что дети, когда начинают плести, в зависимости от того, насколько ребенок развит или развита у него фантазия, или он не боится крутить, путать, перекручивать эту солому, они мне на сегодняшний день дают новые виды плетения. Солома несет энергию какой-то настоящности. Сёння беларускае саломапляценне характарызуецца дынамічнасцю і няспыннасцю творчага працэсу. А гэта значыць, што гісторыя з саломкай не заканчваецца, а толькі-толькі пачынаецца, што сярод пастаянных пошукаў хутка знойдуцца новыя імёны, новыя формы, новыя прыёмы і новыя спосабы. Галоўнае трымацца за гэтую саломінку і ніколі не выпускаць яе з рук.